Нягледзячы ні на што, нашыя калегі выходзяць у эфір. Сёння па некалькі дзесяткаў пратэстоўцаў з'явіліся на плошчы Мазыра, Кобрыну ды Светлагорску, а ўжо заўтра народны сход у Слоніме. Хоць Александр Лукашенко замарозіў дзеянне дэкрэту, а хваля рэпрэсіяў не спыняецца, гэта не адбіла пакуль жаданняў у слонімцаў выйсці на галоўную плошчу гораду. Бо перад грамадою праблемы не толькі гораду, але і ўсёй краіны. Не толькі сённяшняга дня, але і будучыні дзяцей. Да настрояў у Слоніме напярэдадні народнага сходу прыглядаўся Аркадзь Несцярэнка. Слонім рыхтуецца пераняць эстафету пратэстаў, якія цягнуцца ў Беларусі ўжо месяц. З прапановаю сустрэцца і абмеркаваць, у тым ліку і дэкрэт нумар 3 аб папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства, тут выступілі мясцовыя ўлады. Народны сход мае адбыцца ў нядзелю на плошчы Ленина о 15 гадзіне. Очень хорошо, что власти пошли навстречу. Они сами инициировали и пригласили людей прийти к ним на диалог. Это будет как диалог народа с властью. Разом з гэтым абвесткі аб народным сходзе з грамадскіх прыпынкаў зрываюць, а кіраўнікі прадпрыемстваў запалохваюць працаўнікоў наступствамі за выход на плошчу. Вроде бы власть вышла к нам с инициативой о встрече, ведение диалога, но также до нас доходит такая информация, что это, скорее всего, уже руководители предприятий берут на себя самоответственность и говорят людям, чтобы они не приходили на эту встречу вплоть до увольнения с предприятий. Сярод галоўных праблемаў, якія маюць абмеркаваць слонімцы, перадусім адсутнасць працы і годных заробкаў. Михаил Сашко, былы працаўнік слонімскай камвольнай фабрыкі, з якім не працягнулі кантракту за 3 гады да пенсіі, распавёў Белсату пра сітуацыю на сваім былым прадпрыемстве. Усім, хто хоць яксьці выступае за паляпшэнне ўмоў працы, за годныя заробкі, яны адразу папярэджваюць, калі не расторгнем кантракт, ды па канцы кантракта ён не будзе працягнуты. Тым больш, што цяпер не трэба нават абгрунтоўваць ніякіх прычын. Што прымушае людзей да вулічных пратэстаў, з намі падзяліліся жыхары Слоніма. Сидеть дома бесконечно тоже бесполезно. То, что выйдет народ, тоже не помешает. Лично я не пойду. Люди почему выходят? Устали люди, просто устали. Что-то нужно менять реально в стране уже как бы. Что-то у нас как-то неправильно получается. Вроде стараемся, а выходит все наоборот. Я пенсионерка, но я болею за своих детей, за своих внуков. Практически я не вижу перспективы в ихнем будущем. Паводле афіцыйных звестак, у 50-тысячным мястэчку каля 350 афіцыйна зарэгістраваных беспрацоўных. Сярод самых высокааплочваемых месцаў, якія прапановвае біржа працы ў Слоніме, прыватная кампанія «Сафратэкс», якая шукае швеяў, а таксама мясцовы «Раус», які набірае працоўнікоў міліцыі. Аркадзь Несцярэнка, Белсат.